Адзіная перашкода на шляху да нябёсаў. Адзіная перашкода. Вербніца. Не, вербніца стаіць у дужках, таму гэта не вербніца перашкода. Каб мы так не падумалі, што вербніца ёсць перашкодай. Адразу ж хачу адзначыць, што вербніца не з'яўляецца перашкодай, галоўнай перашкодай і адзінай перашкодай на шляху да нябёсаў. Прынамсі, не адзіная перашкода, так скажам. Вербніца – гэта царкоўнае свята. Мы ўсе гэта добра ведаем, і гэтае свята сёння святкуе заходняя царква ў свеце, вербніцу. І менавіта сёння гэтая царква уваходзіць у перадвелікодны тыдзень, страсную нядзелю, калі па-расійску сказаць. Перадвелікодны тыдзень пачынаецца. Я не ведаю, у нас першы дзень тыдня які? Панядзелак. Ва ўсім свеце нядзеля першы, а панядзелак, аўторак і гэтых далей. І сёння мы сутыкнёмся шмат з такімі не вельмі зразумелымі рэчамі. Многія лічаць, што хрысціянская Пасха – гэта адзінае свята, час якога святкавання можна выявіць з дапамогай Бібліі. І праз гэта дакладна ведаць, калі нам святкаваць хрысціянскую Пасху. Пра хрысціянскую Пасху ёсць такая ці не. Пра гэта год таму пастар Ігар вельмі добра гаварыў. Мабыць, знойдзеце на прасторах інтэрнэта, даволі цікава. І трошачкі пра гэта мы і сёння пагаворым. Таму што адпраўной кропачкай з'яўляецца тэкст з Лявіта. Вось загад Господа. Вось святы Гасподнія, свяшчэнныя сходы, якія вы павінны склікаць у свой час. Калі гэты час будзе? У першы месяц, на 14-й дзень месяца увечары Пасха Гасподняя. Песах. Песах па-габрэйскі. Паколькі там толькі зычныя, мы бачым, а галасовак няма, то здаралася так, што на перакладзе на грэцкую мову Новага Запавету і ўсёй Бібліі Песах ператварыўся ў Пасху. Псх. Мы не ведаем, як казаць, але дзякуючы беларускай мове у нас сёння ёсць Песах і Вялікдзень. Дзякуй. Канешне ж, Пасхі няма. Пасха – гэта не тое. Справа ў тым, што Песах – гэта ёсць правобраз Велікдня. Правобраз таго дня, які мы называем памылкова Пасхай. Гэта Вялікдзень. Грэцкі варыянт, як я сказаў, Пасха, а габрэйскі Песах. І як я ўжо адзначыў, у беларускай мове ёсць і Песах, ёсць і Вялікдзень. Дык вось, Песах, правобраз, яго трэба святкаваць у 14-й дзень першага месяца. Калі гэты першы месяц? Таксама не вельмі ўсё так проста. Таму што Новы год у габрэйскім календары, Новы год, ён восенню. Недзе там пасярэдзіне восені. А ёсць гэта грамадзянскі календар габрэйскі. А ёсць яшчэ рэлігійны календар. І першы месяц пачынаецца ў ім не з Новага года,
які в верасні святкуюць. А пачынаецца ён у вёсну. І як лічыцца гэты першы дзень? Пасля раўнадзенства чакаюць людзі першы месяц. Першы месяц. І раўнадзенства – гэта калі дзень равны ночы. У весну. Вясновый, конечно, у весну. І тады, калі гэта здарылася, а адбываецца гэта калі 20-го, калі 21-го. Ну, у розныя годы по-рознаму бывае. Дык вось, сакавіка, конечно же. Дык вось, пасля гэтага трэба чакаць паявлення месяца. Калі ён адбудзецца, маладзік, вот он з'явіўся, гэта першы месяц. Першы месяц у грамадзянскім календары гэта Нисан, а у рэлігійным календары гэта Авів. Ну як, проста ўсё? Не вельмі проста. Калі Авів з'явіўся, мы падлічваем 14 дзён, а можна не падлічваць, а дачакацца да поўня, паўналунія, да паўналунія, і гэта і ёсць час святкавання Песаха. Ну, ўсё зразумела. І менавіта ў гэты дзень Христос рабіў што? Вечару. Конечно ж, вечару. І што? Мы збіраемся з вами святкаваць вечару ў чацвер. Ну, у гэты чацвер. Вечара будзе. Тут, о 19 гадзіне. А насамрэч ён выпадае на сераду. У гэтым годзе. 14-й дзень першага месяца па габрэйскаму календару выпадае на сераду. Значыцца, Пасху трэба святкаваць у суботу. Воскресення Христа. Так ці не? На трэці дзень воскрос. Ну, у суботу. Усё, так адбываецца. Не вельмі добра. А ў 25-м годзе, год таму, Песах выпаў на суботу. Значыцца, Вялікдзень трэба святкаваць у аўторак. Як так можа быць? Ну так. Таму што так календар працуе. І такая блытаніна была, што ніхто не ведаў, калі трэба святкаваць Вялікдзень. Хтосьці святкаваў па габрэйскаму календару, хтосьці калісьці яшчэ. Але калі па габрэйскаму, мы вылічылі, мы ведаем, калі Песах. Але мы не ведаем, калі святкаваць Вялікдзень. Таму што Вялікдзень мае быць у першы дзень тыдня. Так ці не? Не ў сераду, не ў аўторак. Ну і тады што? У 4 стагоддзі царква вырашыла. Будзем святкаваць так. Дачакаліся да поўні, паўналунія, дачакаліся. І першая нядзеля гэта будзе Вялікдзень. Пасля поўні. Абавязкова у нядзелю. Воскресенье. Вось так і вырашылі. Так што Бібліяй пацвердзіць дату Пасхі ці вербніцы немагчыма. Немагчыма. І ўсё гэта так людзі навыдумывалі. Не было ніякога загада ад Господа, акрамя Песаха. Не было. Традыцыя. Всё.
Але Павел папярэджвае нас, хрысціянаў, папярэджвае Галятам, мы чытаем. Вы пільна зважаеце на дні, месяцы, поры і гады. Баюся за вас. Ці не марна я працаваў у вас? Вы сочыце за днямі і месяцамі, і порамі, і гадамі. Баюся за вас. Ці не марна я працаваў у вас? Вось, гэта кажа апостол. Ён гаворыць нам пра гэта. І вось пачынаецца гэты тыдзень пакутны, ці перадвелікодны тыдзень. І людзі дакладна ведаюць, што Христос рабіў у панядзелак, што ён рабіў у аўторак, што ён рабіў у сераду, і гэтых далей, і гэтых далей. А навошта ён наогул прыйшоў у Іерусалім? З якой нагоды? Дзеля чаго? Каб прынесці сябе ў ахвяру. Гэта галоўнае. І мы маем трымацца галоўнага, а не патапіць сябе ў дробязях. Канешне, дробязі – гэта вельмі добра. Але гэта фон, на якім адбываецца галоўнае. Христос прыйшоў прынесці сябе ў ахвяру за нашы грахі. І гэта галоўнае. І за дробязямі мы можам згубіць Христа. Мы ведаем, у які фарбу пафарбаваць яйкі. Куды ісці, каб асвяціць хлеб, якой называюць Пасхаю. Кулічы. У нас булкі і бабкі, вось так. Вербы сёння свенцяць людзі у касцёлах, царквах. І пры гэтым наврад ці хто памятае, што Христос прыйшоў прынесці сябе ў ахвяру за нашы грахі. Ён прыйшоў дзеля таго, каб кожны, хто пакліча імя ягонае, уратаваўся. Дзеля гэтага ён прыйшоў у Іерусалім. Да рымлянаў чытаем. Бо кожны, хто пакліча імя Господа, уратуецца. Ну, паглядзіце, якія словы дзіўныя. Кожны, хто пакліча імя Господа, уратуецца. Усё астатняе надае каларыт тым падзеям, якія адбыліся у тыя дні. А галоўнае ў тым, каб кожны, хто пакліча імя Господа, уратаваўся. І для гэтага напісан весь Новы Запавет. Уся Біблія напісана з гэтай нагоды. Кожны, хто пакліча. Кожны. Няўжо кожны? Апостол Павел кажа так. Упэўнена. Кожны, хто пакліча імя Господа, уратуецца.
апостол Павел конкретно каже, кожны. І не толькі ён. Паслухайце, што кажа Христос. Мацея читаем. Бо кожны, хто просіць, атрымлівае. І хто шукае, знаходзіць. І хто стукаецца, таму адчыняць. Кожнаму, хто просіць, будзе дадзена, і ён атрымае. Кожны, хто шукае, знойдзе. Канешне ж, гаворка ідзе пра Хрыста і пра выратаванне. Вось і апостол Ян перадае словы Хрыста. Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына Свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, а меў жыццё вечнае. Дык што? Кожны можа ўратавацца? Прапаную два пытання. Першае. А ці кожны ўратуецца? Другое пытанне. А ці кожны можа ўратавацца? У чым разніца? Адказ на першае пытанне. А ці кожны ўратуецца? Не кожны. Не кожны. І мы читаем пра гэта ў Пісанні. А другое пытанне. А ці кожны можа? Кожны можа ўратавацца. Канешне ж, калі. Вось так. Гэта і ёсць прычына і умова для выратавання, условия для спасения. Магчымасць можа прадугледжвае умову, а умова – вера. Кожны, хто верыць, уратуецца. Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына Свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, а меў жыццё вечнае. Новы запавет нязменна сведчыць, што адзінай перашкодай на шляху да збаўлення для любога чалавека з'яўляецца неверие ці нежаданне верыць. Усё. Іншых перашкодаў няма. І пасланне не гучыць так. Калі вы не асвеціце вербы, вы не уратуецесь. Калі вы не асвеціце праз тыдзень кулічы, бабки, вы не осветитесь, вы не уратуетесь. Послание не гучыць так. Калі вы прымеце хрышчэнне, прымеце прычасце, тады уратуетесь. Не. Сутнасць послання ў тым, што для збаўлення патрэбна вера. Патрэбна вера. Не тое, каб нарадзіцца у добрай сям'і ці належыць добрай царкве, а проста ў вере. Калі б было не так, тады б Евангелие не было б добрай весткай, а было б
дрэннай вескай. Таму што належыць сям'і ці царкве, тады не кожны мог бы вартавацца. Менавіта таму Новы запавет і называецца Евангеліем «Добрая вестка». Таму што за ўсім стаіць Бог, які дарыць нам выратаванне. Дае. Просто так. Просто так. Добрая вестка ў тым, што Бог не мае патрэбы ў нас. Не. Яму не патрэбна рабская праца наша. Яму не патрэбны нашы свечкі, лампадкі, кадзільніцы. Яму нічога не патрэбна. Бо ён самадастатковы. У яго ўсё ёсць. І ён дарыльшчык. Ён дарыць. Дарыць нам веру. І магчымасць прыйсці да Хрыста. А калі б было б не так, тады навошта вось гэтыя словы напісаны ў Ісаі? Ён перадае словы Господа. Навошта мне мноства ахвяраў вашых? Кажа Господь. Я перанасыціўся целаспаленнем бараноў і тлушчам укормленага быдла. І крыві целят, і ягнят, і казлоў не хачу. Калі вы прыходзіце, каб з'явіцца перад абліччам маё, хто патрабуе ад вас, каб вы тапталі падворкі мае? Не насіце болей дарункаў марнотных. Дым кадзільны агідны мне, новамесяцаў і суботаў, сходаў святочных трываць не магу. Беззаконне і святкаванне. О, як мы любім святкаваць. А што кажа Господь? Беззаконне і святкаванне. Новамесяцы вашыя і святы вашыя ненавідзіць душа моя. Яны цяжкія мне. Мне цяжка іх несці. І калі вы працягваеце рукі вашыя, я заплюшчываю ад вас мае вочы. І калі памнажаеце вы малітвы свае, я не чую. Вашыя рукі ў крыві. Абмыйцеся, ачысціцеся. У чым абмыцца? Вось для гэтага Христос і прыйшоў у Іерусалім, каб прынесці сябе ў ахвяру, каб мы мелі магчымасць абмыцца крывёю яго ад грахоў нашых. Вось мэта. Ён прыйшоў у Іерусалім, каб прынесці сябе ў ахвяру, каб праліць кроў, якою б мы маглі амыцца, ачысціцца ад грахоў нашых крывёю Христа. І Павел, конечно, кажа, вы можете наблюдать дні, можете не наблюдать. Гэта ўсё дробязі. Галоўнае, што Христос прыйшоў, каб прынесці сябе ў ахвяру. І ўваход в Іерусалім – гэта апошнія крокі, якія ён зрабіў на гэтай зямлі. Ён ідзе на Галгофу. Ён ідзе на крыж. Ён ідзе к тым цвікам, якія праб'юць ягоныя рукі і ногі, каб з іх палілася кроў, та кроў, якая ачысціць нас ад грахоў нашых.
Кожны, хто верыць у гэта, мае жыццё вечнае, кажа Слова Божие. І гэта галоўнае. Каб толькі нам не пацірацца на гэтым шляху, а заўсёды бачыць нашага Господа, які прынёс сябе ў ахвяру за нашы грахі. Хтосьці кажа, ну, так што, ад нас залежыць выратаванне, а як жа кальвіністы вучаць, што Бог выбраў да стварэння свету? Адзін тэолаг сказаў дзіўныя словы. На варотах, на браме, якая вядзе да нябёсаў, напісана «Кожны, хто верыць». А калі ты ўваходзіш туды і абарачваешся на гэтую ж самую браму, бачыш словы, так, как Ён выбраў нас да стварэння свету. Вось такая гісторыя пра кальвіністаў. Ці пра вербніцу, ці пра святы, ці пра мілату Божию, ці пра выратаванне. Слава Яму за ўсё, нашаму Богу, Айцу, Сыну, Святому Духу. Амен.